На тэлеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных мерапрыемстваў і гістарычных фактаў. Вітаю вас! Сёння 5 лютага і мы спынімся на самых цікавых падзеях гэтай даты. У Магілёўскім абласным драматычным тэатры рыхтуецца да фестывалю тэатраў «Март-Кантакт». Па традыцыі ён стартуе 21 сакавіка у Міжнародны дзень тэатра. Урачысты старт фэсту ў драмтэатры дасць дзяржаўны акадэмічны тэатр з Яраслаўля камедыяй «Месяц у вёсцы». У афішы «Март-Кантакту» і класічныя спектаклі, і танцевальныя перформансы, і стендапы. Ёсць і чорная камедыя ад нашумелага Марціна Макдонаха. Братоў Карамазавых можна будзе ўбачыць двойчы ў розным прачытанні. Нават адну з пастановак пакажуць не на сцэне тэатра, а ў музеі этнаграфіі. У музеі прыроды і экалогіі ў Мінску адкрылася выстава «Птушкі зімой». На ёй паказаны прадметы з фондавай калекцыі музея. Наведнікі змогуць пазнаёміцца з прадстаўнікамі птушынай фауны. Калі з крумкачамі, вераб'ямі і гракамі мы сустракаемся практычна паўсюль, то попаўзня ці дубаноса з першага погляду пазнае не кожны. Усяго на выставе прадстаўлена больш за 30 птушак. Яна будзе цікавая як дзецям, так і дарослым. Госці змогуць узбагаціць свае веды пра родную прыроду, а юныя наведнікі ўзяць удзел у конкурсе дзіцячага малюнка. Радыкальны погляд на будучыню акуляраў прэзентавалі на новай выставе ў Ізраілі. Дызайнерам далі поўную волю фантазіі. Што з гэтага атрымалася, пазнаеце з сюжэта. Метал, дрэва, тканіна, нават спалучэнне вады і шкла. На выставе ў ізраільскім горадзе Халон прадстаўлены акуляры самых розных формаў і матэрыялаў. У падрыхтоўцы ўдзельнічалі 50 чалавек, сярод якіх не толькі дызайнеры, але і ювеліры, архітэктары. Іх папрасілі выказаць уласнае бачанне таго, што значаць акуляры для сучаснага чалавека. Думаю, гэта ў пэўным сэнсе новы погляд на дызайн. Не памятаю, каб у апошні час столькі дызайнераў адначасова стваралі розныя варыянты аднаго аб'екта. Кожны ўдзельнік выставы прыдумляў свае камбінацыі матэрыялаў і формы. Некаторыя акуляры выглядаюць вельмі спецыфічна, іншыя больш практычныя. Адзін з дызайнераў чэрпаў натхненне ў сваім асяроддзі. Для кожнага экспаната абіраў прататып чалавека, які жыве з ім побач. Кожная пара акуляраў уяўляе асобнага персанажа. Вы можаце ўбачыць Ханну, яўрэйскую жанчыну-мігрантку. Яна гуляе па вуліцах і вельмі здзіўляецца. Цесляр, які працуе з дрэвам. Я таксама працую з матэрыялам, які звычайна выкарыстоўваюць у стварэнні мэблі. Першая згадка пра акуляры была выяўлена ў Італіі і датуецца 1268 годам. У апошнія дзесяцігоддзі гэты аксесуар стаў не проста спосабам палепшыць зрок, але і выразам уласнай індывідуальнасці. Лялечны спектакль «Хто жыве ў гурбе» – гэта шоу для дзяцей з выкарыстаннем ценевага тэатра, у якім гледачы разам з гарэзнай птушкай пазнаёмяцца з жыхарамі снежных узгоркаў. Ці любяць падснежныя насельнікі гуляцца, мець зносіны і сябраваць? Шмат ці ў іх спраў, як яны жывуць у такую доўгую зіму. Усё гэта вашы дзеці пазнаюць на спектаклі, а таксама іх чакае займальны майстар-клас па стварэнні пацешнай птушачкі-цацкі. Што адбываецца за кулісамі тэатраў? Чым акцёры бавяць час паміж спектаклямі? Гэтым пытаннем задаліся таксама нашы карэспандэнты і вырашылі ўбачыць усё на свае вочы. Мы прайшлі амаль усё закуліссе Вялікага тэатра Беларусі. Завіталі ў тыя месцы тэатра, што для большасці гледачоў застаюцца невядомымі. І даведаліся, што менавіта там нараджаецца любая пастаноўка. Але такая прыгажосць і эстэтыка балетных спектакляў – гэта не толькі касцюмерны дэкарацыйны цэх ці балетны клас. Жыццё артыстаў балета па-за гэтымі месцамі такая ж напружаная праца на агульны вынік. Самое сложное – это физическая нагрузка. Потому что выдержать 2-3 часа на сцене, постоянно прыгая, находя движение, это тяжело очень. З дзяцінства артыстаў прывучаюць да жорсткага графіка. Трэба быць гатовым да штодзённых трэніровак, рэпетыцый 6 дзён на тыдзень, выхадны толькі адзін – панядзелак, и, вядома, самадысцыпліны. Есть такое понятие window shopping, у нас, наверное, window eating тоже, то есть как шопоголики покупают глазами витрины, мы можем так, любимое занятие балерин, прийти в какую-нибудь булочную, посмотреть и так, и пойти дальше. Але жыццё на сцэне і тут, за кулісамі, два розных сусветы. Тут акцёры – жывыя людзі, якія любяць тое, што робяць. Театр – это, наверное, большая составляющая жизни, потому что это творчество. А творчество, наверное, не заменить ничем, потому что это такой адреналин, который
не в театре невозможно найти. Выстава, прысвечаная памяці музыканта Владзіміра Мулявіна, адкрылася ў Мінску. Яе аўтары частку свайго творчага жыцця прысвяцілі сумеснай рабоце з калектывам песняры. Працавалі як мастакі над канцэртнымі праграмамі «Песня пра долю», «Праз усю вайну», «Гусляр». За плячыма творцаў удзел у пленэрах, творчых праектах і фестывалях. Любоў да роднай зямлі, пяшчотныя адносіны да сваіх каранёў, пачуццё меры і гармоніі – асноўная сувязь творчасці мастакоў. У мінскім планетарыі сферычны фільм «Чорныя дзіры. Зваротны бок сусвету». Ён падорыць выдатную магчымасць пастигнуць таямніцы фарміравання ранняга сусвету. Гледачы змогуць прасачыць асноўныя этапы нараджэння і згасання зорак, стаць сведкамі неверагодных сутыкненняў галактык, здзейсніць вандраванне ў цэнтр Млечнага шляху. Дзякуючы дзіўнаму спалучэнню дасягненняў сучаснай навукі і сродкаў візуалізацыі, фільм «Чорныя дзіры. Зваротны бок сусвету» пагрузіць наведнікаў планетарыя ў зачараваную атмасферу пазнання космасу, дзе здзяйсняюцца незвычайныя даследаванні. Жадаеце больш паглыбіцца ў мір музыкі і даведацца аб самых цікавых падзеях і новых альбомах, глядзіце нашу наступную рубрыку. Брытанскі гурт Джаміракуай паказаў постапакаліптычны свет у новым кліпе. Пасля ядзернага выбуху цэлая армія памножанага саліста групы блукае па пустыннай паверхні зямлі. Зрэжысіраваў відэа майстар візуальных эфектаў Чарлі Лайтынг. А вось ідэя кліпа належыць лідару гурта Джэю Кею. У век штучнага інтэлекту і тэхналогій мы, людзі, сталі забывацца пра больш прыгожае, простае і красамоўнае ў нашым жыцці, патлумачыў задумку музыкант. Увогуле, сінгл «Аўтамат» узначаліць трэк-ліст першага за 7 гадоў альбома гурта. Заяўлены рэліз 31 сакавіка. Тым часам Эд Шыран радуе сваіх прыхільнікаў відэападарожжам. Па словах музыканта, новы сінгл – своеасаблівае прызнанне ў любові да Сафалка, месца, дзе прайшло дзяцінства Шырана. Менавіта таму трэк атрымаўся такім хатнім з ноткамі лёгкай настальгіі. Новая кампазіцыя ўжо здолела дабрацца да другога радка галоўнага чарта Великабрытаніі. Стала вядома, што Брадвей рыхтуе музычны рэмейк «Д'ябла носіць Прада» пад кіраўніцтвам Элтона Джона. Музыкант пракаментироваў, што не можа дачакацца моманту, калі ўсадзіць свае музычныя зубы ў гэты кавалак поп-культуры. На рахунку сэра Элтона ўжо ёсць мюзіклы «Білі Эліот» і «Аіда». Мяркуецца, што над новым праектам ён будзе працаваць разам з драматургам Полам Руднікам, аўтарам п'есы «Я ненавіжу Гамлета». Час узгадаць славутых асоб, што нарадзіліся 5 лютага і падзеі гэтага дня. 130 гадоў таму на сцэне славутага тэатра Ла Скала ў Мілане адбылася прэм'ера оперы Джузеппе Верді «Атэлла». Гэта быў першы твор знакамітага кампазітара пасля 15-гадовага перапынку. Музычная трагедыя, заснаваная на сюжэце Шекспіра, здзівіла публіку праўдзівасцю і глыбінёй увасаблення чалавечых характараў. У прыватнасці раўніца Атэлла, яго жонкі Дэздэмоны і здрадніка Яга. Калі прэм'ерны спектакль скончыўся, гледачы былі настолькі ўражаныя, што запатрабавалі ад мясцовых уладаў прысвоіць Вердзі званне ганаровага грамадзяніна Мілана. У гэты дзень у 1852 годзе свае дзверы для наведвальнікаў адчыніў першы ў Расіі мастацкі музей – імператарскі новы Эрмітаж. Гледачы ўбачылі творы галандскіх і фламандскіх мастакоў, карціны Тыцыяна, Рубенса, Рафаэля і Ван Дейка. Сёння калекцыя музея налічвае каля 3 мільёнаў твораў мастацтва і помнікаў сусветнай культуры ад каменнага веку да сучаснасці. 5 лютага дзень нараджэння беларускага акцёра тэатра і кіно, народнага артыста Беларусі і СССР Расціслава Янкоўскага. Каб пералічыць усе яго ролі, не хопіць эфіру нашай праграмы. Янкоўскага можна было ўбачыць у пастаноўках драматычнага тэатра імя Горкага, дзе акцёр працаваў на працягу амаль 60 гадоў. Расціслаў Янкоўскі сыграў больш за 160 тэатральных роляў, стаў зоркай тэатра Лінком і зняўся ў дзесятках фільмаў, сярод якіх служылі 2 таварыша «Я, Францыск Скарына», «Казка празорнага хлопчыка» і ў чэрвені 41-га, а яшчэ Расціслаў Янкоўскі стаў першым ганаровым старшынёй мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад». Віншуем з днём нараджэння майстра, у калекцыі якога амаль усе дзяржаўныя ўзнагароды, а таксама імянная галерэя ў нашай сталіцы. У гэты дзень спаўняецца 94 гады народнаму мастаку Беларусі Леаніду Шчамялёву.
Мастацтвазнаўцы кажуць, што ў яго творчасці дакладна адлюстроўваецца час, і гэты час усё расстаўляе па сваіх месцах. Палотны «Госці ў хату», «Вялікі князь», «Ранняя восень», партрэты Мулявіна і Скарыны. Ва ўсіх сваіх творах мастак распавядае пра жыццё колерам, так, як адчувае. Леанід Шчэмялёў упэўнены, што мастацтва павінна несці пазітыў і жаданне жыць. Калі чалавеку, які бачыць карціну, становіцца цяплей і больш радасна на душы, значыць, усё ўдалося. Таму не дзіўна, што творчасць Леаніда Шчэмялёва была і застаецца запатрабаванай у публікі, а сам мастак лічыць сябе шчаслівым чалавекам, якому пашанцавала больш, чым мільёнам людзей. У гэтым годзе спаўняецца 40 гадоў кафедры харэаграфіі Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Пра тое, які шлях за гэтыя 40 гадоў прайшла кафедра, як адзначыць юбілейны год, раскажа загадчыца кафедры, кандыдат філалагічных навук, прафесор Святлана Гудкоўская. Здравствуйте, Светлана Вячеславовна. В этом году кафедра хореографии Белорусского государственного университета культуры и искусств отмечает свое 40-летие. За эти годы какие основные вехи и достижения у кафедры? Открывалась кафедра как подразделение учебное для подготовки специалистов в сфере народно-сценического танца. И 40 лет назад это было самое популярное направление в хореографии. Проходили годы, и, естественно, мы стали готовить специалистов и в других направлениях. Первым был эстрадный танец, затем бальный танец, и вот 3 года назад мы открыли направление современная хореография. Этим мы, конечно, очень гордимся. А хотя бы приблизительно можно назвать количество выпускников за эти годы? Да, мы пытались приблизительно посчитать, это более 1000 специалистов, которые сегодня работают и в нашей республике, и которые работают и за рубежом. Вот любопытно, влияют ли интересы самих студентов на появление новых специальностей? Абсолютно. У нас есть очень знаковый Витебский фестиваль современной хореографии, который будет юбилейный, и на следующий год они отмечают 30 лет. И, безусловно, необходимость подготовки номеров для этого фестиваля, для участия в нем и для того, чтобы удовлетворять потребности молодежи, которая хочет заниматься теми направлениями, которые популярны во всем мире. Поэтому, безусловно, это двойной процесс. С одной стороны, мы как специалисты понимаем, каких нужно готовить узконаправленных хореографов, по каким жанрам и направлениям. С другой стороны, мы учитываем заинтересованность тех, кто к нам поступает. Например, у нас в этом году был самый большой конкурс именно на направление специальности современный танец. Кафедра начиналась с народного танца. Вы говорите, что сейчас у студентов популярен модерн, современный. А не утратил ли своей актуальности народный танец у студентов? Народное творчество – это основа подготовки в любом направлении. И мы набираем, кстати говоря, больше всего абитуриентов именно на направление специальности народный танец. Может быть, оттого и конкурс поменьше, потому что туда идут после колледжа искусств. То есть люди учились в хореографической школе, затем они окончили среднее специальное учебное заведение и потом пришли к нам. Народный танец все равно у нас стоит во главе. Фольклор наш национальный, белорусский – это основа воспитания хореографа в любом направлении. Потому что только зная свое исконное, можно создать произведение, достойное в любом жанре. Любопытно, как будете отмечать 40-летие? Мы хотим в нашей галерее Институт культуры сделать фотовыставку, где будут представлены и портреты тех, кто начинал работать на кафедре, те, кто ее создал. Концертные выступления отражены будут в фотоснимках, будут представлены эскизы костюмов. У нас пройдет обязательно научно-практическая конференция. Мы приглашаем колледжи искусств, которые готовят для нас будущих студентов. И они привезут свои выпускные курсы с какими-то показами. И, безусловно, будет еще проходить большой праздничный гала-концерт на сцене музыкального драматического театра. Спасибо и интересного юбилея, хороших учеников и достижений кафедры. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!